Матильда. Ночный дозор. Кажуть, быццам собаки сяброўскія і вясёлыя. Не верьте гэтаму. Наш барык ад нараджэння меланхолік. Целыми днями ляжыць каля буды. Вочы самі заплюшчваюцца. Зяпа сама пазяхае. Няўжо вы ўвесь час так сумуеце? Вам варта купіць тэлевізор. Я так усю ноч вачэй не самкну з падарыня Матыльда. Вы пакутуеце ад бясоння? Я ведаю выдатнага ветэрынара. Не трэба мне доктара. Мне да слёзу начы спаць хочацца. Але ж я мушу вартаваць. У вас залишнее почуття отказності. Вось вам снотворне. Будете спати, як пшаницу продавши. Зраніцы я знесла першакласнае яйка і хацела пакласці яго ў камору. Але кошык быў пусты. Вось бяда. Толькі барык перастаў вартаваць, як прыйшла куніца і ўкрала ў мяне яйка. Я паспрабавала схаваць яйка як мага надзейней на выпадак, што куніца зноў вернецца. І тут я скеміла. А для чаго існуе сігналізацыя? Я набыла адпаведнае прыстасаванне і паводле інструкцыі нацягнула дрот праз двор. Што гэта вы робіце, спадарыня Матыльда? Калі нехта сюды ўсунецца, гэтая сігналізацыя вас пабудзіць. Вельмі спадзяюся, а то я пасля гэтых таблетак сплю як забіты, радаваўся барык. Затое мяне чакала жахлівая ноч. Кыш, кыш! Не паспела я легчы, як зноў пачалося. Пайшоў прэч, хуліган! Так далей нельга. Собака сабе храпе, а я ўжо усе нервы пашкуматала. Адарвала я тую сігналізацыю і па ўсім. Але не варта было гэтага рабіць. Раніца іду ў камору, а яйка і знаку не відаць. Я занесла яечка ў пакой і пачала прыдумляць уласнае сігналізацыйнае прыстасаванне. На дужку дзвярэй паклала кіёк, які мусіў штурхаць маленькую кулю. Тая ўпала б у вядзёрца з вадою. Вада пачала б круціць драўляную турбіну, да якой быў прымацаваны ланцуг рэмневых перадач, што запускалі ў дзеянне кухонны малаток. Барык выспаўся і быў свежы, як гурочак. У знак падзякі ён набыў мне торт з крэмам. Але скончылася гэта ўсё катастрофай. Што за пастку вы на мяне паставілі? Не на вас, а на куніцу. Яна крадзе мае яйкі. Прыміце мае спачуванні. Прашу прабачэння. Зноў я пачала думаць, як правучыць тую куніцу. Найлепш будзе яе напалохаць. Але куніца не такая і баязлівая. Прыдумала. Прывідаў баяцца ўсе. Я ўсё падрыхтавала, заставалася толькі чакаць. Каля поўначы я ўчула падазроны шоргат. Выбягаю на двор і крычу. У-у-у! У-у-у!
Тут мене нешта як схопіць, вибачайте, за задок. І почало мене тягать по двори. Я вся тремтела от жаху і чакала, що куніца вось-вось скочить мне на карак. Але ж гэта був Барик, який позирав на мене своїми маркотними вачима. Вибачайте, спадарыня Матильда, я подумав, що ви куніца. Ваша правда. Не думать, а вартовать. Иначе и вось, что отрымливается. С раницы я хотела намазать свои задирыны и нияк не могла знайсти рамонковой мази. Як назлось, я ей нигде не было. Зато, ведаете, что я знайшла? Усе свои зниклые яйки. Я так добра их схавала, что сама забылася куды. Але Барику я гэтага не сказала. Каб ён дарма на мяне не брахаў. Хай сабе лепш вартуе. Калі ўжо ён начны вартавы, то можа ў дзень і паспаць. Праўда ж? Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.